У складзе 20 чалавек зборнай каманды Брэсцкай вобласці на рэспубліканскіх спаборніцтвах дынамаўскія спартсмены былі ў перавазе 17 выхаванцаў. Волю да перамогі ім не займаць, характар, удасканаленая тэхніка, шматгадовы вопыт барацьбы і, што вельмі важна, трэнер, які матывуе ўласным прыкладам і паслабленняў не дае. Результатом выступления спортсменов я очень сильно доволен, так как из 17 человек ребята завоевали 3 золотых медали среди кадетского возраста и 1 золотую медаль среди молодежи. Я очень сильно переживал, так как ребята долго не выступали, и всего лишь, то есть нельзя было понять, как же они выступят, но все сложилось так, как хотелось. 4 золота паказальны вынік для Брэсцкай вобласці. Нават эпідсітуацыя не перашкодзіла дасягнуць высокіх вынікаў. У агульным камандным заліку сярод кадэтаў берасцейцы заваявалі першае каманднае месца. У вагавай катэгорыі да 33 кілаграм чэмпіёнам стаў Глеб Артямчук. Юны дынамавец выканаў нарматыў кандыдата ў майстры спорту. Это самые важные, на мое мнение, старты, которые есть в белорусских турнирах. Я не занимался полгода, и мне нужно было держать вес. Я сбрасывал 3 килограмма и похудел. Занял 1 место. Глеб Артямчук тэквандо займаецца ўсяго 5 гадоў, але ў дынамаўца ўжо сёння амбіцыйныя планы стаць чэмпіёнам свету. А без упэўненасці, упартасці і азарту ў гэтым спорце ніяк. Гэта добра ведае і 16-гадовы Алексей Тарчыла. Ён у спорце з самага дзяцінства. Тренировался Сергей Юрьевич, то есть он меня готовил на мою первую детскую Европу, которая вообще проводилась среди детей. Он подготавливал меня. В ФСО «Динамо» я относительно недавно перешел, потому что я считаю, что здесь больше возможностей на развитие в плане себя как спортсмена. Ну и тренер, я считаю, что здесь будет лучше в плане понимания и взаимоотношений. На першынстве Беларусі Алексей Тарчыла атрымаў пераканаўчую перамогу і стаў чэмпіёнам у катэгорыі да 87 кілаграм сярод моладзі. Паказальным стала выступленне і Дар'і Шалонік. У катэгорыі да 51 кілаграма сярод кадэтаў дзяўчына узнялася на вышэйшую прыступку п'едэстала. Это были самые волнительные соревнования. Я хочу стать чемпионкой мира, и для этого я буду упорно тренироваться, не пропускать тренировки и все тренировки пахать на 100. А як інакш расслабляцца нельга? Наперадзе новыя перамогі. Планы сур'ёзныя. Удзел у 5-м адкрытым чэмпіянаце Рэспублікі Беларусь беларуска-фізкультурна-спартыўнага таварыства «Дынама». Софія Беражная, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».